Запомни, як толькі Палінка прыйдзе ў пакой, ты адразу з-пад стала з'яўляйся і голас робіш таямнічы і загадкавы, як у джына. Колькі можна адно і тое ж паўтараць? Вось. Я ўсё зразумеў, Кася. О, добрага ранку усім гледачам добраранка. Прывітанне, сябры! А ў нас тут, як бачыце, усходняя раніца намячаецца. І я сёння не Лесік, а ўсходні джин. Гэта Кася прыдумала, каб цікавей было. Лесік, хавайся, а то Палінка незаўважна прыйдзе і сюрпрыз не атрымаецца. Ёй, хаваюся. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Кася. Прывітанне, Паліначка, а мы цябе чакаем. Гэта ты, Лесік? Нешта я яго не бачу, можа, пабег некуды. І я не бачу. Ты што там, заснуў? Ой, ты не заснуў я, просто ў плашчы заблытаўся. Лесік, ты? Я не Лесік, я джин Лесіян. А, зразумела. А адкуль жа вы, паважаны джин, да нас прыляцелі? З далёкага ўсходу. Будете нам сёння казкі расказваць і ўсходнімі салодкасцямі частаваць? Менавіта так. Цудоўна! Давай падушкамі, Палінка, абкладземся. Так усе на ўсходзе робяць. Ага, так. А вы, паважаны джин, нясіце пачастункі. Нясіце, мы чакаем. А вось і з пачастункамі невялікая заміначка выйшла. У сэнсе? Ну, яны былі, да сплылі. Куды сплылі? У мой жывотик. Ну, я пакуль пад сталом сядзеў і Палінку чакаў, яны так смачна пахлі, што я не ўтрымаўся. І з'еў і халву, і рахат луку? І пасцілу, і шарбет, толькі адзін зефір застаўся. Ну, прабачце, а? Ты! Кася, давай не будем сердаваць на нашага паважанага джина Ласуна. Як не будем? Я старалася. Хацела табе сюрпрыз, Палінка, зрабіць. Усходнюю раніцу думала наладзіць. А Лесік, як заўсёды, усё сапсаваў. А сюрпрыз у вас атрымаўся. Вось гледачы тое ж гавораць. Таму давайце ўсходнім зефірам частавацца і мульцік глядзець. Я зараз. Лесік, а ты можаш расказаць нам пра вярблюдаў? Магу. А ты чаму цікавішся імі? Ну проста на ўсходзе гэта самая распаўсюджаная жывёла. А мы ж сёння усходнюю раніцу думалі праводзіць. Добра, знайду зараз цікавыя звесткі пра вярблюдаў. А я табе дапамагу. Так, цікавыя факты пра вярблюдаў. Ёсць. Чытаем. Вярблюды нібы створаны прыродай для жыцця ў спякотных пустынях. Па-першае, яны маюць спецыяльны абутак. Што за абутак такі? Ніколі не бачыла, каб вярблюды насілі нейкія там боцікі ці чаравічкі. Кася, спецыяльны абутак – гэта мазолістыя падушкі, якія знаходзяцца на ступнях вярблюдаў. Таму жывёл гэтых і адносяць да атраду мазоленогіх. А мазоль засцерагаюць іх ногі ад апёкаў і траў. Правільна, Палінка. Такія мазолі ёсць і на каленях, і на іншых частках цела вярблюда. Яны дапамагаюць яму класціся на гарачы пясок, так? Так. А, зразумела! А вось мяне заўсёды цікавіла, як жа вярблюды могуць калючкі есці? Вельмі проста. Ежу ў пустыні няшмат, таму ён спакойна частуецца раслінамі з вострымі шыпамі, якія не будуць есці іншыя жыхары. Не магу сабе гэтага уявіць. І да недахопу вады ў пустыні вярблюды прыстасаваліся. Уявіце, вярблюд можа пражыць без вады ажно 45 дзён. Не можа быць! Яшчэ як можа. Значыць, яго арганізму вода не патрэбна? Вядома, патрэбна. Пры першай магчымасці вярблюд залпам вып'е ля 114 літраў вады. А дзе яны захоўваюцца, гэтыя літры? У гарбах? Так многія думаюць, але ў гарбах вярблюдаў захоўваецца не вада, а тлушч, які, калі патрэбна, перарабляецца ў ваду. А я чула, што ў краінах, дзе вярблюдаў шмат, ну, напрыклад, у Арабскіх Эміратах,
На дорогах сустракаюцца таблички з надпісам «Осторожно, вярблюды». Так, там на вярблюдах і ездзяць, і грузы яны перавозяць, і нават у спартыўных спаборніцтвах па бегу удзельнічаюць. Ай, хотела бы я на верблюде покататься, а яшчэ б у палацы якога-небудзь падзішаха пажыць. Думаеш, пабываць на ўсходзе гэта як апынуцца ў казцы? Ага, я б сябе уяўляла там усходняй прынцэсай. Ну і фантазёрка ты, Кася. Зараз прапаную ў мультыплікацыйную краіну перанесціся. Там таксама будзе цікава. А мне ўсё ж такі шкада жыхароў усхода. Чаму, Кася? Там заўсёды спёка, і яны ніколі сапраўднага снегу не бачылі, толькі па тэлевізары. А вось і не. На тэрыторыі Блізкага ўсходу зараз таксама зрэдку ідзе снег. Выдумляеш. Ніколечкі, снег можна ўбачыць там у раёнах ля горных хрыбтоў. Мяркую, што да снежных заносаў на ўсходзе не вельмі прыстасаваныя. Пэўна, з-за іх там здараюцца аўтамабільныя пробкі на дарогах. Гэта так. І людзі, і іх дамы, і жывёлы на ўсходзе да снегу нязвыклыя. А я б на іх месцы радавалася. У снежкі б гуляла, на санках каталася. Прыгажосць. Ну, Кася, для жыхароў нашай краіны халодная пара са снегам – гэта з'ява звычайная. А людзі ў краінах, дзе і зімой, і летам раней было спякотна, а раптам нечакана пайшоў снег, гэтаму здзіўляюцца. Зараз шмат чаму здзіўляцца прыходзіцца. У прыродзе так усё змянілася. А ўсё з-за гэтага, як яго глобальнага пацяплення. Во! Кася, ты пра пацяпленне ведаеш? Вядома, не толькі ж Лесік у нас разумнік. Я таксама шмат пра што расказаць магу. Вось, напрыклад, адкажыце, дзе ўпершыню з'явілася папера? І дзе ж? Ага, у Кітаі. А ў якой краіне першымі пачалі гуляць у даміно? Ну і ў якой? У Індыі. А хто прыдумаў першы ў свеце мульцік, ведаеш? Ну, гэтага я не ведаю. Хто? Лічыцца, што гэта быў француз Эміль Рэйно. Ён стварыў прыбор пад назвай праксінаскоп, з дапамогай якога і паказваў вясёлыя сцэнкі гледачам. Я запомню гэта імя. Ну, а зараз давайте мультик паглядзім, а пасля віктарыны правядзем. Добрая прапанова, Палінка. Нашы гледачы вельмі любяць віктарыны. А таму будьце асабліва уважлівымі, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну, якія ж смешныя гісторыі адбываюцца з Машай і яе сябрамі. Спадзяемся, вы уважліва глядзелі мультфільм, таму што зараз усіх чакае абяцаная віктарына. І першае пытанне будзе ад мяне. Слухаем цябе, Палінка. Чым спачатку ў мульціку займаліся ваўкі? Я ведаю. І я ведаю. Давай разам адкажам. 3-4. Яны спявалі. І гэта правільны адказ. Другое пытанне будзе ад мяне. Што рабіў заяц, калі ўбачыў прабягаючых ваўкоў? А можна я? Я адкажу. Адказвай. Калі ваўкі падумалі, што за ім гоніцца прывід і ўцякалі ад яго з усіх лап, заяц цягнуў вядро з морквай. Вельмі дакладны і правільны адказ. Малайчына, Кася! А цяпер маё супер-пупер пытанне. І яно толькі для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Намалюйце і дашліце нам ту рэч, што стаяла на крэсле гушкалцы ў пакоі Машы. А пытанне цікавае, Кася. У мяне іншых не бывае. Свае малюнкі адказы дасылайце нам на адрэсы Добраранка. Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.tv/gmail.com. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. З задавальненнем. Ну вось і ўсё на сёння. Будзем з гледачамі развітвацца. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і запамінальным. А яшчэ сонечным і вясёлым. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. А я ж
што-небудзь незвычайнае зноў прыдумаю, каб вам незабывальна было.